Аль-Хакка – непозбежное. Имем Аллаха Летостивого, Милосердного. Непозбежное. Что такое непозбежное? А откуль тебе ведать, что такое непозбежное? Самудиты и адиты лечили лихо хлуснёю. Самудиты были знішчаныя криком. Адиты были знішчаныя лютым морозным ветром. Ён примусив його безперапинно довжиться 7 ночей і 8 дзьон. Ти примів би убачить людей, скинутих на землю, як повалене гнилые пальми. Ці бачиш ти хоч нейкія сліди ад іх? І фараон, і тие, якія жылі раней яго, і перакуленныя паселішчы, усе былі зацятымі грэшнікамі. І яны не паслухалі пасланца свайго Господа, і ён пакарав іх мацней за іншых. Сапраўды, калі вада выйшла з берагоў, мы панеслі вас у караблі. Каб гэта было напамінам для вас, і каб да гэтага прыслухалася вуха таго, хто здольны запомніць. А калі трубяць у рог усяго адзін раз, калі зямля і горы ўзнімуцца, адначасова разрываючыся на кавалкі, у той дзень здарыцца падзея, і расколецца неба, якое будзе ў той дзень кволым, па яго краях будуць анёлы. У той дзень 8 панясуць над сабою трон твайго Господа. У той дзень вы станеце перад ім, і ніводнае з вашых тайн не будзе схаванае. Той, хто атрымае сваю кнігу ў руку, скажа: «Вось, чытайце маю кнігу, і я ведаў, што атрымаю сваю ўзнагароду». Ён мецьме жыццё, якім будзе задаволены. У высокім райскім садзе, плады якога схіляюцца нізка. Ешце і піце на ўцеху за тое, што вы рабілі ў папярэднія дні. Той, хто атрымае сваю кнігу ў левую руку, скажа: «Лепш бы мне не давалі гэтай кнігі. Тады я не ведаў, што такое адплата. Лепш бы гэта быў канец. Не дапамагло мне багацце маё. Страціў я сваю ўладу. Схапіце яго і закуйце ў кайданы, а потым кіньце яго ў пекла. Пасадзіце яго на ланцуг даўжынёй 70 локцяў. Ён не верыў у вялікага Аллаха, не заклікаў жывіць бедака, сёння ў яго няма блізкага сябра, і апроч бруду няма ежы. І яго спажываюць толькі ўпартыя грэшнікі. О не, клянуся тым, што вы бачыце, і тым, чаго не бачыце, што гэта словы славнага пасланца, а не словы паэта. Мала ж вы веруеце, і не словы вешчуна, мала ж вы задумляецеся. Дар ад Господа сусветаў, калі б ён загадаў нам нейкія словы, мы схапілі б яго за правіцу, а далей перарэзалі б яму сардэчную жылу, пазбавіўшы жыцця, і ніхто з вас не абараніў бы яго. Сапраўды, гэта напамін для богабаязных, але мы ведаем, што сярод вас ёсць тыя, хто ўспрымае правду як хлусню. Сапраўды, гэта гора для нявернікаў. Сапраўды, гэта безумоўная праўда. Так уславляй же імя твайго великага Господа.